Армія на некалькі дзён. Аналітыкі ацанілі рэальны патэнцыял беларускіх войскаў. Разгон пратэсту ў Віцебску. Міністр незадаволены прымае кадравыя рашэнні. Назад у СССР. Лукашенко аднаўляе сельхазтэхнікі. У Мазыры дыктатар загадаў вярнуць тое, што сам жа і разваліў. Ці дапаможа савецкая мадэль выратаваць калгасы ад немінучага краху? Штосьці ў лесе здохла? Лукашенко загаварыў па-беларуску. Дзякуй вялікі, прыедзем. Трагедыя пад Салігорскам. Віна кіроўцы даказаная. Пажар у аграгарадку Майскі. Ад крамы засталіся толькі голыя сцены. Добры дзень. У нас на канале навіны па-беларуску пра Беларусь. Пачынаем. Беларускай арміі на фронце хопіць усяго на некалькі дзён. Аналітык Інстытута вывучэння вайны Джордж Баррас у інтэрв'ю Радыё Свабода ацаніў патэнцыял беларускай арміі як вельмі абмежаваны. Паводле яго слоў, у краіне ўсяго 6-7 баяздольных брыгад, без сур'ёзнага досведу і дастатковай колькасці. Іх адпраўка на фронт хутка аслабіць рэжым Лукашэнкі і значна спросціць Расіі працэс паглынання Беларусі. Пакуль пра прамы ўдзел беларускіх войскаў у вайне гаворка не можа ісці. Пакуль армія рыхтуецца да вайны са знешнім ворагам, міліцыянты рыхтуюцца да вайны са сваім народам. Чарговыя вучэнні па разгоне пратэстаў прайшлі ў Віцебску. Але іх правалілі. Іх давядзецца праводзіць нанова. Гэта частка агульнанацыянальнай падрыхтоўкі лукашэнкаўскіх сілавікоў, якая ідзе з люта. Адпрацоўваюць сцэнары разгону масавых акцый, пошук каардынатараў, блакавання дарог і іншыя сітуацыі. Але ў Віцебску ўсё пайшло не па плане. Кіраўнік МУС Іван Кубракоў жорстка раскрытыкаваў удзельнікаў. К любому учению мы очень тщательно подготавливаемся, изучаем опыт других стран. С учетом специфики региона, его географического положения, также вырабатываем свою тактику. Смотрим проблемы, которые были ранее по нашим подразделениям. Второй день учений. Ни одного территориального органа внутренних дел и подразделения не было поднято по тревоге. Што праўда, шараговы склад міністр усё ж пахваліў. Это всего лишь были учебные водные. Будут лететь настоящие камни, могут быть заточки, ножи. Вы к этому должны быть готовы. Самое главное, уважаемые коллеги, никогда не расслабляйтесь. От вашей готовности, от вашей оперативности зависит жизни вас, ваших семей, ваших родных и близких. Самое главное, чтобы вы все были готовы к тем действиям, которые происходили сегодня. Вы молодые, 20-й год не застали, было все. Были провокации, было воздействие на семьи и так далее. Поэтому, коллеги, из сегодняшних учений вы должны сделать вывод. Я вас хочу поблагодарить за оперативность. То, что вы быстро поднялись и были готовы противостоять злой силе. Праўда, вялікае пытанне, хто насамрэч з'яўляецца ў краіне той злой сілай. І калі шарагоўцы заслужылі пахвалы, то начальству міністр паставіў 2. Маўляў, падышлі фармальна да такого адказнага пытання і прыняў кадравыя рашэнні. Вам 2 признана неудовлетворительной. Первому заместителю министра провести обучающий семинар со всеми руководителями, которые отвечают за организацию пресечения массовых беспорядков и вообще в целом по планам. Собрать кустовым методом начальников милиции общественной безопасности всех районов и провести учебу. Потом лично первый заместитель министра проводит учения в Витебской области. Вы не посмотрели, как это происходило в других регионах, и почему-то вот этот формализм, я же уже говорил, уважаемые коллеги, мне не нужна картинка, нам надо, чтобы мы посмотрели наши недостатки, наши проблемы, но почему-то на сегодняшний день вы занимаетесь вот этим формализмом. А вось так ён звярнуўся да шарагоўцаў. Все красиво, картинку показали, слишком наигранно, надо немножко людей учить. Мы работаем по какому-то шаблону. Но надо все-таки тренироваться на более реальной ситуации. Пускай догоняют, задерживают. Кто-то пускай получит по носу еще где-то какие-то. Это учения, это нормально, ничего здесь страшного нет, если кто-то кому-то где-то что-то разобьет. Як бачна, сцэнары выглядалі даволі жорстка. Супраць уяўных пратэстоўцаў выкарыстоўвалі вадамёты, службовых сабак, адпрацоўвалі затрыманні, у тым ліку людзей з кветкамі і журналісткі з акрэдытацыяй ад МЗС. Такія вучэнні цяпер плануюць правесці ва ўсіх рэгіёнах Беларусі. Але як генералы рыхтуюцца да мінулай вайны, так і міліцыянты рыхтуюцца да тых сцэнароў,
якіх ужо, спадзяёмся, не будзе. 24 красавіка Александр Лукашенко правёў у Мазыры нараду, дзе анансаваў яшчэ адну нараду. Ён запатрабаваў аднавіць у кожным раёне сельгастэхнікі, так як это было при Советском Союзе. Некоторые подкритиковывать начали тех, кто тратил деньги на подобные центры, на восстановление сельхозтехник, райагросервисов. А это как раз неплохое вложение. И нам надо, мы на совещании в ближайшее время, через неделю-две, обсудим этот вопрос. Нам надо серьезно проанализировать как мелиорацию, так и эти вопросы, как будем двигаться дальше. Што праўда, ён чамусьці не згадаў, што менавіта пры яго кіраванні тыя сельгастэхнікі і спынілі сваё існаванне. На наступны дзень 25 красавіка ў рамках паездкі па раёнах пацярпелых ад Чарнобыля Лукашенко наведаў Петрыкаўскі раён. Першым пунктам яго паездкі стала бальніца, дзе яго сустрэў лекар-сірыец. Дыктатар наведаў радзільнае аддзяленне, дзе паразмаўляў з парадзіхамі. У меня рука легкая. Сиди. Когда ты думаешь уже? Ну, думаю, где-то еще, может, недельку. Недельку еще? Ну ладно. Как пускай. уже Бог даст. Тебя как зовут? Кристина. Кристина. Тоже через неделю? Не, уже могу даже вот скоро. Скоро? Сегодня ну, могу. дай Бог, чтобы тебе все было нормально. Олеся, успехов тебе. Спасибо большое. Но имей в виду, 3 минимум. Будем стараться. Главный врач на конторе. Конечно. А пасля яго прывіталі дзеці на беларускай мове. Станем наставниками, врачами, агрономами, людьми на всю краину вядомы. Радзіму будзем шчырам і любіць. На яе росквіт, узмацнення усё рабіць. До нас у Петриков и снова приезжайте. У нас садок обовязково Завітайце. Дякую великий, приедем. Нешта сапраўды ў лесе здохла, што Лукашенко адказаў па-беларуску. І калі Лукашенко прывык перакладваць сваю віну на іншых, то кіроўцу маршруткі гэта не ўдалося. Следства раскрыла дэталі дарожна-транспартнага здарэння пад Салігорскам, у якім загінулі 6 чалавек. Аварыя здарылася яшчэ 10 кастрычніка на трасе Бабруйск-Мазыр. Маршрутка з Мінска на хуткасці ўрэзалася ў прычэп трактара, пасля вылецела на сустрэчаную паласу і сутыкнулася з легкавушкай. Следчыя высветлілі, 46-гадовы кіроўца перавысіў хуткасць і проста не сачыў за дарогай, хоць мог бы заўважыць трактар з маячком і своечасова затармазіць. Больш за тое, пасажыры некалькі разоў прасілі яго ехаць павольней, але ён ігнараваў. Адна жанчына нават выйшла з маршруткі перад аварыяй, бо спалохалася яго стылю кіравання. Пасля аварыі высветлілася, што транспарт быў тэхнічна няспраўны, з праблемамі ў тармазах і падвесцы. Сам кіроўца віну не прызнаў і спрабаваў перакласці адказнасць на трактарыста. Аднак следства не прыняло яго версіі. Цяпер яму пагражае сур'ёзны тэрмін. У Чэрыкаўскім раёне згарэў будынак крамы з кафетэрыем. Ад яго фактычна нічога не засталося. Пажар адбыўся ў аграградку Майскі. Узгаранне заўважыла прыбіральшчыца. Яна і выклікала ратавальнікаў. Але калі тыя прыехалі, агонь ужо ахапіў будынак цалкам. Усё было ў дыме, гарэла і ўнутры, і дах. На шчасце, у памяшканні нікога не было. Але агонь знішчыў усё. Дах, перакрыцці, тавары, маёмасць. Фактычна засталіся толькі голыя сцены. Цяпер спецыялісты высвятляюць прычыну пажару і падлічваюць страты. 26 красавіка спаўняецца 40 гадоў катастрофы на Чарнобыльскай АЭС. Трагедыя, якая закранула амаль кожную беларускую сям'ю. Галоўная прычына той аварыі – безадказнасць улады, небяспечныя эксперыменты, адсутнасць кантролю і адкрытая хлусня пасля катастрофы. Людзей не папярэджвалі пра небяспеку, выводзілі на першамайскія дэманстрацыі пасля радыяцыйных ападкаў. У выніку мільёны пацярпелых, перасяленні, хваробы і тысячы заўчасных смерцяў. Сёння сітуацыя шмат у чым паўтараецца. У Беларусі зноў няма права выбару, працягваюцца рэпрэсіі, тысячы палітвязняў, сотні тысяч людзей вымушаныя былі з'ехаць. Ужо некалькі гадоў у краіне забаронены нават чарнобыльскі шлях, сімвал памяці і пратэсту. Таму беларусы за мяжой праводзяць яго самі.
26 красавіка ў Варшаве каля помніка Каперніку ў 14 гадзін пройдзе акцыя ў памяць пра катастрофу і як напамін пра тое, што пагроза нікуды не знікла. Запрашаем усіх, хто будзе ў гэты час у польскай сталіцы. Таксама ў гэты дзень у нас на канале выйдзе фільм, прысвечаны 40-годдзю чарнобыльскай трагедыі. Добрай вам нядзелі. Да пабачэння.